Бег на короткія і доўгія дыстанцыі, скачкі ў даўжыню і падцягванні. У краіне праходзіць усебеларускі тыдзень здачы нарматываў дзяржаўнага фізкультурна-аздараўленчага комплексу «Гатоў да працы і абароны». Да спаборніцтваў далучыліся і прадстаўнікі ўпраўлення спорту і турызму Віцебскага аблвыканкама. Прадэманстраваць свае фізічныя кандыцыі запрасілі трэнераў і спартсменаў з усіх спартыўных арганізацый абласнога цэнтра. У здачы нарматываў прынялі ўдзел больш за 200 атлетаў і іх настаўнікаў. Я считаю, что именно наша отрасль, именно наши руководители должны личным примером показывать, что в любой момент, в любую минуту мы готовы встать, выйти на спортивные залы, на спортивные площадки и показать высокий, достойный результат. Я пока еще молодая, активная, мне все это нравится, на самом деле очень азартно. И посоревноваться, дети сдают нормативы, интересно готовиться вместе с детьми и сдавать, соответственно, тоже интересно. Это дает показать себя, показать свои возможности, проверить себя. Я участвую первый раз, совсем недавно узнал. Смотрю много ребят спортивных, девчонок. Интересно поучаствовать с ними, сравнить свои силы. Дзяржаўны фізкультурна-аздараўленчы комплекс «Гатоў да працы і абароны» мае 3 ступені. Спартсмены і трэнеры, якія выканалі нарматывы, атрымліваюць адпаведны нагрудны знак і пасведчанне.